Які зараз нерв? Захапление своим народом. Чамусьці так склалася, природой так закладзеная. Как вам кажется, есть какой-то мотив мести? Яны просто хочуць, каб нарэшце вот их отпустили. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наша сённяшняя госця, паэтка Наста Кудасова. Прывітанне. Прывітанне. Кажуць, што калі адбываюцца нейкія значныя такія падзеі, якія ўзрушваюць грамадства, нейкія пераломныя моманты гісторыі, так бы мовіць, то першымі рэагуюць на іх менавіта паэты. Таму што яны, я не ведаю, чамусьці так склалася, прыродой так закладзеная, нерв адчуваюць найлепш за ўсіх. Які зараз нерв? Хочу сказаць, што паэт гэта якраз такі ёсць той, вот, хто павінен адчуваць. Гэта наша прафесія, скажем такая, мы так створаны. Найперш адчуваць гэты нерв, прапускаць вот пра сябе нейкія болькі грамадства. Які зараз нерв? У мяне такое амбівалентнае дваістае пачуццё, мабыць, як і ва ўсіх, да, вот гэтая ёсць такая сінусоіда, што з аднаго боку я адчуваю вялікае захапленне упершыню ў сваім жыцці, захапленне сваім народам. Яны сапраўды неверагодныя аказалася. Нечакана. Так, я не хочу сказаць, што я такі скептык, але все-таки, раней збольшага мне здавалася, што вот тая багна, у якой мы живем, вот гэтая такая спакойная, такая стабільная сітуацыя, яна больш-менш усіх задавальняе. То есть раней для вас это былі беларусікі? Вот такое нейкае, вот яны такія, як бы я беларус, так, я адсюль нікуды не з'еду, я люблю сваю краіну, свой народ, але мне здавалася, што мы не здольныя на нейкія такія экспрэсіўныя, вот такія просто неверагодныя моцныя ўчынкі, што нашы людзі, яны такія любяць вот так вот прыстасавацца, каб не моя хата з краю, і ладна, і добра, абы вайны не было. Вот я неяк верыла, што і праўда мы такія ёсць. А аказалася, што гэта міф. І што беларусы розныя, экспрэсіўныя, творчыя, разумныя людзі, якія здольныя прымаць самастойныя рашэнні, асэнсоўваць сітуацыю вакол, быць самастойнымі. Карацей, у мяне зараз такое пераасэнсаванне з аднаго боку. Гэта першае. А другое, канешне, гэта боль ад таго, наколькі зло чалавеку, напэўна, так іманентна там уласцівае, адкуль, здаецца, уже перажыўшы 20-е стагоддзя і маючы досвед такіх жахлівых рэчаў, як фашызм, там гэты бальшавіцкі тэрор. Чаму мы зноў у 21 стагоддзі ў развітай краіне, у цэнтры Еўропы можам мець той жах, які мы мелі, так? Гвалт, гэты садызм нейкі проста ў аддачыненні да людзей, якія проста ад цябе адрозніваюцца і маюць іншую пазіцыю. Для мяне гэта таксама самае першае было самае моцнае перажыванне, гэта адкуль жа бярэцца гэтае зло, як яно выхавалася ў такой, здаецца, вонкава спакойнай, стабільнай краіне, як мы выгадавалі злых гэтых людзей, адкуль яны ўзяліся. Вот такі нерв, скажам, дваісты. А можна я крыху, можа быць, альбо працягну, альбо крыху збочу, таму што ўсё ж такі вельмі хочацца менавіта вашым голасам, каб гэта прагучала. А можаце прачытаць свой які-небудзь верш з апошніх, які вам падаецца, што тое, што найбольш там балючае ці радаснае, хвалюючае вы апісалі там? Такіх вершаў некалькі было. Мабыць, найбольш вядомы з іх пра лётчыка Акрэсціна. Я магу прачытаць верш Акрэсціна. Тут кожны баіцца прызнацца, што страціў кагосьці, што больш немагчыма без жаху ступаць па зямлі. Сасновыя шышкі трашчаць пад нагамі, як косці, як берцы забойцаў чарнеюць у травах камлі. А ў небе
нябесныя сотні, нябесныя шэсці. А з неба скрозь слёзы, абняўшы нябесны штурвал, глядзіць, ашалелы ад роспачы. Лётчык Акрэсцін. Усё пазабыта. Нікога не ўратаваў. Да, сапраўды вельмі моцны. А вот вы кажаце, што вы ўпершыню пачалі ганарыцца беларусамі, народам беларускім. А гэтаму народу беларускаму, нават пры тым, што ім пачалі ганарыцца, вот як вам падаецца, нешта вот апроч салідарнасці, пра якую шмат кажуць, узаемадапамогі, яшчэ патрэбная вот нейкая там нацыянальная ідэя? Так, безумоўна. Ну, скажем так, для дзяржавы, калі казаць пра дзяржаву, нейкая нацыянальная ідэя, нейкі падмурак абавязкова патрэбны, бо, скажем, ну, народ гэта такая вот стыхійная з'ява, вот мы ёсць, мы людзі, тут неяк збіраемся, нешта ладзім, сабе падтрымліваем адзін аднаго, але ўжо калі казаць ну, пра больш нейкія высокія рэчы, то, безумоўна, ну, мусіць быць нейкі падмурак, на якім будуецца менавіта дзяржава, ўлада, вот гэтыя такія рэчы. Таму, скажем, на сёння мы пакуль маем спробу стварыць сваю новую дзяржаву, якая б нам адпавядала. Таму што, ну, відавочна, што тое, што мы маем сёння, гэта ну, нейкі акупацыйны рэжым, незразумела, як ён увогуле тут укараніўся. Вот, ён нам не адпавядае, мы ўжо даўно выраслі, мы перараслі тое, што нам прапануе сённяшняя ўлада. Мы не пра гэта, мы пра іншае. Вот, і ну, нам трэба гэта неяк цяпер вот будаваць будзе. А нет страха, что все вот завтра вернется обратно? Ну, белорусы перестанут выходить на улицу, исчезнет солидарность, люди перестанут друг другу помогать. Я разумею. Мне здаецца, што змены, якія з намі адбыліся, гэта не толькі пра вуліцу. Змены паказалі, што ў нас свядомасць іншая, што мы ўжо на іншых каштоўнасцях расцём. Што нам не трэба там думаць, што вот там беларусы, як там нам стаць там еўрапейцамі, там мы ўжо як бы ім ёсць, мы ўжо ёсць такой даволі спелай еўрапейскай нацыі з пэўнымі актуальнымі каштоўнасцямі. То бок мы там не калхознікі нейкія, там, да, якія там з лесу выйшлі. Вот. Ну, мне здаецца, прынамсі, вот тое, што мы сёння назіраем, на вуліцах мы бачым ну, разумных, цікавых, адукаваных людзей, якія тут здольныя ствараць такую сучасную, дэмакратычную, прававую дзяржаву. Вот. І нават калі зацягнецца гэтае супрацьстаянне, мне здаецца, ну, не можа проста быць ужо па-ранейшаму. Таму што проста, ну, як не можа быць сярэднявечча, там, да, там, ці там мы не можам вярнуцца ў 18 стагоддзя, там, ці якое-небудзь іншае. Ну, просто таму, што мы не можам. Час ідзе, і мы неяк арганічна рухаемся наперад, і мы ўжо, ну, вот, дараслі да такой ступені развіцця, што просто будзе ў нас па-іншаму, і ўсё. Ну, адзінае пытанне толькі, колькі яшчэ трэба вот чакаць і пакутаваць, і перажыць нейкіх там яшчэ ахвяраў. Вот я пытался найти точку зрения другой стороны. Я прочитал интервью с Виктором Лукашенко, где он говорит, высказывается примерно так. Ну, походили люди, походили. Вышли. Раньше не ходили, ну вот сейчас походили. Ну вот как бы сейчас вот придет осень, закончится, начнется зима, пойдет снег, люди перестанут ходить, и все вернется обратно. И было еще заявление какого-то силового ведомства о том, что, мне фраза понравилась, о том, что к нам, в Беларусь, должен вернуться порядок и как бы ощущение жизни, которое свойственно нам, нашей стране, нашему народу. То есть то, что вы называли то есть спокойствие. Болотом. Вот такая болотная такое вот покой, не отсутствие движения ни вправо, ни влево. И это должно вернуться. Они там ждут. То есть для них это, ну, вот случилось что-то. Знаете, как бывает, там засуха вдруг случится, или там дожди пойдут. Ну, случилось. Ну, вот сейчас время пройдет, и все вернется на круги своя. Точно не вернется на круги своя. Я думаю, что страшно далекі они ад народа, па-першае, мне здаецца, што не можа все вернуцца на кругі свая ўжо. Таму што, ну, я ж кажу, што нейкія там шэсці вулічныя гэта адно, ёсць жа іншыя формы. К примеру, вот кроме... Ну вот, паглядзіце, там штовечар людзі збіраюцца дварамі і ладзяць нейкія там цудоўныя рэчы для сябе. Вот літаральна вот
там гадзіну таму я сустракалася з Ольгай Бабковай, яна назаўтра рыхтуе лекцыю, экскурсію як бы для жыхароў свайго раёна пра свой раён, тому што просто у людзей з'явілася запатрабаванасць. Вот раней яна кажа, жыла, я нават не ведала там, што вот там вакол мяне людзі розных прафесій, рознага сацыяльнага статусу, і ім усім, аказваецца, цікава. І беларуская мова, і беларуская культура, беларуская гісторыя. Аказваецца, у іх усё гэта ёсць. І цяпер вот нешта, вот, нейкая вот энергія вот папёрла, якая вот трымае вот усіх вот у гэтым вот захапленні самімі, сабой, вот сваёй краінай, сваім раёнам, тым, што сцягі гэтыя з'яўляюцца раёнаў там у Мінску, паглядзіце. Людзі збіраюцца і нешта, яны самі ладзяць, яны самі там ствараюць нейкія свае там суполачкі, дамаўляюцца, запрашаюць людзей, якія выступаюць перад імі з канцэртамі, якія ладзяць ім экскурсіі, распавядаюць. І гэта ж не пад прымусам, гэта ж не тое, што там як прывыклі, да, нашы дзяржаўныя жыць, што ёсць прымус, там ёсць там размеркаванне столькі-то людзей на гэтую экскурсію. Там всучілі гэтыя квіткі, там да прымусілі. Не, аказваецца, нас не трэба прымушаць, мы самі можам. І куды гэта можа дзецца? Ну, як гэта можа раптам скончыцца? Мне здаецца, гэта ўжо не скончыцца. Гэта людзі розных пакаленняў, і выявілася, што яны цікавыя адно аднаму. Яны будуць не будуць яны хадзіць на вулічнае шэсце, будуць яны нешта іншае рабіць сваё, і ім ужо ніхто не забароніць гэта рабіць. То бок я ж кажу, што вот тая сістэма, якая ёсць, якая кажа, што там у нас хутка ўсё вернецца, там стабільнасць, там ўсё будзе як раней, яна не разумее, што яна ўжо не актуальная. Яна вот як нейкі такі вот наліп нейкі там нарост, там такі вот не сучасны, просто ён нікому не патрэбны. І калі-небудзь ён усё адно адваліцца. Я вот сейчас вспомнил фотографию Александра Григорьевича, где он был в такой модной, темной, какой-то, по-моему, швейцарской марки одежды, ну, с кепочкой и с белой собачкой. Ну, такая белая комнатная собачка. Вот как вы думаете, вот Александр Григорьевич может как-то подстроиться вот под новых вас? Вот, может быть, ему нужна была там белая собачка, вот он ее с собой взял, может быть, как-то ему по-другому начать себя вести. Кепку иншую, да? Кепку, вот как-то вот обращаться к вам по-другому. Прийти на какой-нибудь, вот, как бы, если как Бабкова делает экскурсию, прийти на эту экскурсию с собачкой, там, пройтись, послушать, задать какой-нибудь вопрос. Причем прийтись, ну, там, без охраны, или там только вот с младшеньким прийти. Вот вместе, без автомата, вот, с собачкой, одним вдвоем. Ну, можа быць, там, шмат гадоў таму, можа быць, такое б спрацавала, сапраўды, калі б, можа быць. Ну, цяпер, мне здаецца, гэта як цяжка нават уявіць, што такое можа быць. Ну, не, ну, предположим. Ну, как бы он же человек... Ну, гэта ўжо, мне здаецца, не мае сэнсу. Не, ну, он же власть хочет, а власть, ну, вот, может быть, таким путем. Он уже все попробовал, ничего не работает, может быть. Працуе. Мне здаецца, што просто ўжо все. Потому что, нават калі так, то с аўтаматам будзе хаця б собачка. Ну, да, там, я сабе не магу уявіць, што ну, чалавек, які пражыў вот усё сваё свядомае жыццё па іншых каштоўнасцях, ён раптам... Тут же трэба нейкае такое сутнаснае вот усведамленне, так, чалавечай натуры прыроды. Яго, мабыць, нейкія проста ну, іншыя каштоўнасці на іншым падмурку стаіць. І ён проста ну, не можа нас зразумець. Нават, ну, можа быць, гэта... Можа, нават мне ў нейкім сэнсе яго шкада, но ён ну, не можа, мне здаецца, зразумець. Просто. Лукашенко беларус? Здаецца, так. Не? Я нават не ведаю. Не, я спрашиваю, беларус или беларус? Я не знаю. Ну, в сэнсе, вы маеце на ўвазе там, якія яго карані там нацыянальныя ці... Не, ну вот вы говорите... І вот па сваім пасутнасці, ну, я не знаю, беларусы-то розныя людзі. Мы все беларусы. І добрыя, і злыя, нельга ж кагосьці выкідаць, правильно, з краіны. Казаць там нашы, не нашы, у мяне такога няма. Таму, ну так, вот ён такі беларус. Апынуўся вот на той ролі, на якой апынуўся. И вот... А почему вот он, как белорус, не понимает других белорусов? В чем причина, с вашей точки зрения? Я ж не ведаю, як ён жыве. Я не ведаю. Ну, мне шмат ёсць думак на гэты конт. Напэўна, я не ўсе магу агучыць. Але, здаецца, просто гэта ад пачатку такая вот выбудавана была сістэма нейкага адасаблення ад праўды, ад рэальнасці. І вот ён адасабляўся ад гэтай рэальнасці, і цяпер ён просто жыве ў сваёй цудоўнай рэальнасці. Почему он нравился белорусам? А я не ведаю. Я не ведаю, кому ён падабаўся. Ну, я ведаю, што... Александр Григорьевич выиграл к 94 году 4 так. выборов. Я тады была яшчэ маленькай. Калі гэта было, я ўжо падрасла трошку там у годзе там 98, там 99 я такой стала свядомай. Так у мяне там ужо калі там у старэйшых класах я вучылася. Тады я не памятаю дакладна, як гэта ўсё адбывалася. Ну так смутныя ў мяне ўспаміны пра гэтыя выбары. Напэўна, тады проста людзі
былі запалоханыя тым, што нешта адбываецца зусім новае, так, пасля развала Саюза, я так разумею, ўсё было вельмі па-іншаму і па-новаму, і ім проста хацелася, можа быць, нечага такога вот свайго вот гэтага кроўнага, зразумелага такога вот, каб все понятно было і ціха, і спакойна, і для тых людзей, якія былі не гатовыя да пераменаў там і да доўгіх пераменаў, што трэба будзе працаваць, так, каб вылезці з нейкага там эканамічнага там яшчэ якога крызісу. Можа быць, ім было так вот прасцей, яны даверыліся, ну, аказалось, што чалавек гэтым скарыстаўся. Не было каких-нибудь таких длинных разговоров со старшим поколением с вопросом, как, что случилось, почему вы выбрали именно вот такого? Я не пыталася. Ну, для мяне гэта балючая тэма. Я не люблю, як сказаць, спрэчка, гэта не маё. Калі з чалавекам трэба спрачацца, я пачну вельмі нервавацца. І я стараюся заўсёды ад канфліктных сітуацый сыходзіць. Таму неяк так вот склалася, што вакол мяне заўсёды былі людзі, якія ўсё разумеюць. А як жывуць іншыя? Ну, я ўяўляю, я бачыла, таму што ў мяне сваякі ў вёсцы жывуць. Я ведаю, хто гэта іншыя людзі, якія галасуюць за Лукашэнку. Я ведаю, як яны жывуць. І я не магу нічога ім патлумачыць і даказаць, таму што яны проста ніколі не бачылі іншага жыцця, яны нідзе не былі, і за свае заробкі яны не могуць сабе дазволіць нідзе пабываць, каб ацэніць, да, што там у іншых краінах па-іншаму, да, што можна жыць неяк інакш на тых жа ўмовах. Вот, яны чамусьці баяцца, можа быць, гэта нейкая такая калектыўная траўма, вельмі шмат беларусы перажылі вот усяго за сваю гісторыю, столькі ўжо ўсяго з намі здаралася, што яны вот вырашылі проста лепш, няхай там даверымся гэтай уладзе, няхай там нешта робіць, яны там ведаюць, а мы тут, абы вайны не было, і все. Будзем жыць за свае 200 рублёў, і ладна, і слава Богу, як бы, да. Вот, не расстрэльваюць, і ладна. Можа быць, ну, вот гэта такія людзі. Таму што тыя, хто больш-менш змог там падрасці, да, перарасці вот тое, што нам прапануе дзяржава, хто там пабываў за мяжой, там хто атрымаў адукацыю лепшую. Ну, хто глядзіць не толькі тэлебачанне, да, а сочыць за навінамі там з розных крыніцаў. Ну, тыя людзі па-іншаму бачаць свет, а гэтыя яны, можа быць, яны не вінаватыя, што так вот. Так, ну, вот ім прапанавалі такую ўладу, яны такую прынялі. На іншую іх проста няма часу, можа быць, нават. Таму што яны вымушаныя выжываць, працаваць і выжываць. У мяне тут два ўзаемазвязаных пытання будзе. Першае, вот, вы не адзін раз з пачатку размовы сказалі, што мы ўжо не можам там па-іншаму. Мы там і гэтак далей, і гэтак далей. Але я вот ад скажем, другого боку, хай гэта будзе так, чуў такія выказванні, што да, у параўнанні з папярэднімі гадамі вас стала больш, але не большасць. Вот вас. І сапраўды, вот, калі там паглядзець, да, вот мы глядзім на Мінск. Ну, мы можам нават паглядзець на які-небудзь Брэст, там, ці яшчэ там Віцебск, там, але калі паглядзець на так званы глыбінны народ у глыбіннай Беларусі, вось там гэтыя сапраўды мы, наколькі іх шмат. Ну, то ёсць адчуванне, што сапраўды мы, гэта вот уся Беларусь хоча перамен. Ну, ёсць адчуванне, што гэта большая частка, і гэта якраз тая частка, якая здольная прымаць самастойныя рашэнні. Все-таки, ну, ведаеце, улада гэта такая штука не для ўсіх, так? Все-таки ёсць тыя, хто проста прымае там чысці рашэнні і жыве па іх. А ёсць тыя, хто хоча гэты рашэнні неяк уплываць на тыя рашэнні, так, хто хоча там фармуляваць законы, так, і неяк прасоўваць нейкія ідэі. Таму мне здаецца, вот такіх ініцыятыўных людзей все-таки іх, ну, скажем, іх вельмі шмат, іх дастатковая колькасць для таго, каб пабудаваць дзяржаву на іншых, ну, нейкіх каштоўнасцях. Вот так скажем. Нас дастаткова для таго, каб мы маглі нешта вырашаць самі. Ну, а вот Лукашенко скажа, так вы-то, вас дастаткова, як вы думаеце, вырашаць, але вы-то не ўся Беларусь, вот за мяне там, вот, ну ладно, скажа там, не 80, ну 53. І, можа быць, ён будзе правы. Я думаю, што не. Ну, я гэтага не бачу. То бок, ну, вы мне кажаце, я спрабую уявіць, я просто не бачу такой сітуацыі, я не бачу нават гэтых 53.
Я просто альбо гэта тыя людзі, якія просто хочуць, каб усё скончылася, вот скажем такі, мы хочам, каб было ціха, спакойна, каб там не стралялі і все. Яны не за Лукашэнку, яны просто не могуць увогуле зразумець, што адбываецца, і яны просто хочуць, каб усе былі жывыя і здаровыя, да? Вот. Але гэта не, скажем, не такія там ярыя прыхільнікі. Я такіх вот ярых прыхільнікаў асабліва і не ведаю, такіх просто там апантаных, там фанатаў, не ведаю я іх. Вот таму, калі мы прапануем нешта іншае і пачнем жыць па нейкіх іншых прынцыпах, тая ж аўдыторыя падцягнецца і будзе нармальна сябе адчуваць, і ў іншай краіне ім таксама будзе камфортна. То бок гэта тыя людзі, якія такая не крытычная маса, якая не асабліва, па-мойму, вырашае все-таки, так. І яшчэ вот мы казалі пра змены ў грамадстве, пра тое, што вот людзі сталі цікавіцца, і вот мне просто цікава, глядзіце, вот яшчэ пару гадоў таму там прыходзіш па-беларуску там дзе-нибудь у краме што-нибудь гаворыш, ці там на вуліцы, ці яшчэ што-нибудь, на цябе глядзяць так: адкуль ты вылез, з якой шчыліны, са сваёй беларускай мовай. Сергей Будкін вымушаны быў свой тузін гітоў закрыць, партал тузін закрыць, таму што адчуў, што працуе, а цікавасці вялікай, усеабдымнай да беларускай культуры, беларускамоўнай культуры няма. Той же самы Руслан Старыкоўскі, адзін з арганізатараў рока за баброў, таксама мне шмат разоў у эфірах казаў пра тое, што мне баліць за тое, што беларускую музыку увогуле как бы не прымае беларускае грамадства. Вот слухае там расійскую папсу і ўсё, а тым больш беларускамоўны рок. Колькі разоў мы казалі пра тое, што беларускай літаратурай мала цікавіцца беларускае грамадства. Не пражывеш ты з беларускай літаратуры, калі ты не Віктор Мартинович. Адкуль што ўзялося? Чаму зараз збіраюцца цэлыя двары на тое, каб паслухаць, ладна, Лявона Вольскага, якога-нибудь, нікому невядомага маладога музыканта. Але ён беларус, а яшчэ калі па-беларуску спявае, так увогуле маладзец. Калі з лекцыямі ходзяць, па дварах ходзяць пісьменнікі, ходзяць філосафы, ходзяць архітэктары і ўсё астатняе. Адкуль? Яно насамрэч заўсёды было, разумееце, тое, што, як вы кажаце, там няма цікавасці да літаратуры, там да музыкі. Я як літаратар магу за сябе сказаць, што цікавасць у людзей была б, калі б была пэўная дзяржаўная палітыка, якая б дапамагала, якая б не замінала хаця б людзям працаваць і прасоўваць свае, хаця яна павінна не толькі не замінаць, скажем, у справе з культурай яна павінна і дапамагаць. Калі б у нас была нейкая дзяржаўная падтрымка, калі б у нас была палітыка, якая скіраваная на тое, каб расказваць пра сваіх, рэкламаваць сваіх, паказваць іх там па тэлебачанні, так, калі б мы мелі нейкія вот зрухі ў гэтым, у нас бы людзі цікавіліся, таму што бывае, што прыязджаеш у нейкі маленькі гарадок выступаць, гэта раней яшчэ вот я заўважала, і людзі з захапленнем слухаюць вершы. Яны, можа быць, першы раз у жыцці бачыць увогуле беларускага паэта, разумееце, таму што няма у нас не наладжана у нас неяк вот гэтая вот сістэма, каб там нейкі там ладзіць там мясцовыя фестывальчыкі, так? Але ж гэта не таму, што мы такія безініцыятыўныя, таму што мы просто ў такіх умовах, што, божачкі, што-небудзь зладзіць, зарганізаваць, дамовіцца з памяшканнем і гэтак далей, ты проста як уявіш, якую ты багну там патрапіш, што лепш і не спрабаваць туды сунуцца. А калі б у нас была такая прыхільная ўлада, якая б вітала, то, я думаю, што і раней бы людзі з задавальненнем бы слухалі паэтаў, слухалі б музыкаў, калі б ім гэта прапаноўвалі. Вот. Так што у мяне на гэты конт заўсёды была такая пэўная вот думка, што проста трэба іншая дзяржаўная палітыка ў дачыненні да мовы і да беларускамоўнай культуры. І у нас вельмі шмат файных, цікавых людзей, проста трэба трошачку іх папрасоўваць, дапамагчы ім. У вас нет ощущения, что вот до этого лета, до этой осени, вы были вот, не сказать как секта, но как бы такой узкий... Маргинал? Не как маргинал, но вот как бы была какая-то страна, Беларусь, вот, а вы вот в этой стране была какая-то такая община, вот, община, русское слово. Вот в этой общине вы были поэт, у вас были там
небольшое количество Як слов. кажуть, літаратурне гета там у нас, да? Ми таким гетто своїм. То есть вы- Я б назвав нават можа беларуская Такое белорусское, так. Даже так, даже не община, даже диаспора. Вот вы жили как диаспора белорусов в Беларуси. Вот, а вокруг вас были, ну, просто другие люди. Неизвестно какие. А сейчас вот вам нужно из диаспоры становиться, ну, как бы, вот, перестать быть диаспором. Вы теперь не диаспора, вы теперь большинство. Ну, я б сказала так, Вот что... вам в этой роли как? Хорошо, плохо? У мяне раней было так, сапраўды, у мяне было раней адчуванне, што мы жывем вот у нейкай так сваёй супольнасці, а вакол іншы свет. Але я ўжо пра гэта на пачатку сказала, што аказалася, што вот гэтая вот такая, як мне здавалася, ну, большасць, яна такая ж, як і я. Ну, у тым сэнсе, што вакол мяне такія ж людзі, як і я. І што яны, насамрэч, на мяне вельмі падобныя. І я перастала адчуваць сябе нейкай такой меншасцю, і мне, в прынцыпе, зараз, ну, вельмі комфортна, у мяне так шмат ёсць нават ідэй, як цяпер далей можна жыць, То скажем. есть вот этого какой-то... У мяне няма адчування, што цяпер мне трэба неяк там інтэгравацца ў гэтую большасць. Не, аказалася, што мы заўсёды былі большасцю. Просто неяк нас падзялілі так вот. То есть неудобства вы не ощущаете? Не адчуваю. Ну, просто если вы, получается, как бы в качестве диаспоры жили лет... Ну, гэта Довольно не была дыяспора, гэта хутчэй было такое, скажем, ну, нас там, ну, загналі, так вот, ну, все-таки у нейкае гета, я хочу сказаць, але мы заўсёды былі грамадзянамі гэтай краіны і былі ёй патрэбныя. А цяпер просто як бы дзверы расчыніліся, мы выйшлі, аказалася, што мы тут усе адзін народ. І нам вельмі комфортна, мы дома. Это все маё. І ўсё ж таки гэтая, я не знаю, змены, там можна гэта назваць рэвалюцыяй ці не можна, яна пра што, на ваш погляд? І колькі ў ёй беларускасці? Ну, найперш, мабыць, гэта рэвалюцыя нейкіх каштоўнасцяў. Гэта рэвалюцыя, можа быць, годнасці. Гэта як бы паказала, наколькі для нашых людзей важная не заробак, там, чарка, шкварка і гэтак далей, таму што перажываюць жа за гэтыя падзеі збольшага якраз такі людзі, якія нармальна зарабляюць. Гэта не бедныя, правильно, выйшлі на пратэст. Значыцца, гэта якраз вот рэвалюцыя менавіта нейкай справядлівасці. То бок аказалася, што, ну, я ж кажу, што мы выраслі з нейкіх такіх вот базавых гэтых паняццяў, там абы вайны не было, мы ўжо на нейкай іншай там прыступцы гэтай піраміды, аказваецца, так, у нас ужо ёсць што там паесці, ёсць нейкія там базавыя рэчы, нам ужо цікава іншае, нам ужо важна, як мы выхоўваем сваіх дзяцей, на якіх каштоўнасцях, які свет яны бачаць, там нам важна, каб перамагала дабро, і нам важна называць вот гэтыя рэчы сваімі імёнамі, мець свабоду пра гэта казаць, а не зашывацца там у нейкую сваю там скарлупіну. Вот пра гэта рэвалюцыя. Наколькі яна беларуская, ну, глядзячы, што вы беларускасці ў сэнсе беларускамоўнасці, ці вот гэта вот гэтыя каштоўнасці, вот гэтая можа быць нацыдэя, якую я вас пазней папрашу сфармуляваць, вот складнікі такія, як мова, культура, традыцыі, гісторыі, сцяг не як сімвал пратэсту, а як сімвал ўсё ж такі нацыі, яны прысутнічаюць? Пакуль сказаць цяжка, але мне здаецца, што прысутнічаюць і неяк вот, ну, далей гэта ўсё пакрысе сфармулюецца, можа быць, больш пэўна. Цяпер гэта такая нейкая стыхійная рэч. Але відавочна, што калі, ну, скажем, людзі імкнуцца да нейкіх такіх вот агульначалавечых каштоўнасцяў, то, ну, ясна, што і мова для іх будзе каштоўнасцю, і гісторыя будзе каштоўнасцю. Мы да гэтага да ўсяго звернемся, я думаю, калі зможам спакойна выдыхнуць і жыць нармальна нарэшце. Я думаю, што гэта ўсё будзе. Ну, прынамсі, я не думаю, што у нас там 100% насельніцтва стане беларускамоўным раптам, так? Ну, мне гэта, допустим, і не трэба. Вот я нармальна адчуваю вот себе так, як ёсць. Я нармальна магу размаўляць там на рускай мове, на беларускай. Ну, не ў гэтым сэнс, скажем. Для мяне просто важна, каб мова была каштоўнасцю. Каб вот мы ўсведамлялі, што гэта наша нейкая такая годная рэч, што мы ёю ганарымся, што мы будзем калі што там абараняць там на нейкіх там узроўнях дзяржаўных. Вот так.
калі мы кажам, што больш такая, ну я не ведаю, гэта рэвалюцыя можа быць гуманітарная і каштоўнасная, то ці не падаецца вам, што зараз вот час свайго такого беларускага Гавела? Можа быць. Мне здаецца, што мы гэтага дастойны. Вот. Мы беларусы паказалі, што яны сапраўды мірныя людзі. Там, вот, ну, Максім казаў, там, да, што там, мы хутка вернемся там, да спакоя, там, да стабільнасці. Ну, спакой гэта не дрэнна, у сэнсе жыць у міры, у спакоі, у такім якім размераным сваім жыцці. Гэта, ну, цудоўна, і мы будзем ім жыць. Мы такія ж, мне здаецца, людзі не імпульсіўныя, так? Ну, па натуры у нас такая ментальнасць, яна даволі такая спакойна-нардычная. Вот чаму не? Як бы гэта, ну, нармальна, мы да гэтага ізноў прыйдзем і будзем вот у гэтым. Вот в этой новой общности белорусов, которые вот вдруг осознали себя белорусами, испытали доверие друг к другу, прониклись доверием друг к другу, как вам кажется, есть какой-то мотив мести? Мести не только вот за то, что было 9 августа, а мести вообще за вот эти годы, которые... Сгубленные. Ну да, когда Беларусь шла не в ту сторону. Ну, грубо говоря, она не модернизировала себя, она не... Ну, как вот страны Балтии, да, они занимались тем, что постоянно улучшали там, свои университеты, свои школы, чтобы они как можно скорее вышли на по-настоящему мировой уровень. Вроде как сейчас, вот я читал недавно, у эстонцев школа теперь вроде как вторая после Финляндии во всем мире по качеству образования. Вот, а белорусы этим не занимались. Они как там свеклу сеяли, картошку. И вот за это вот как бы нет какой-то вот желания как-то вот око за око, зуб за зуб. Ну, вот менавіта помсты, я б такое слово не ўжывала. Так, ёсць усведамленне, што гэта страчаныя годы, і што вот можна было за гэты час там сапраўды выйсці на пэўны ўзровень, у нас усё для гэтага ёсць, там у нас цудоўная краіна там з магчымасцямі вялікімі. Ну, мы бачым, што у нас ёсць як бы тэрыторыя, ёсць народ, ёсць рэсурсы інтэлектуальныя і іншыя, насамрэч, ну, можна было тут збудаваць нешта больш прыстойнае, а мы проста маўчалі і цярпелі, так? Але, ну, так вот, менавіта, каб помсціць, каму помсціць? Ну, мы, беларусы все-таки, яны такія міралюбівыя, мне здаецца, не помслівыя людзі. Яны просто хочуць, каб нарэшце вот іх адпусцілі. То есть чувства мести нет, а есть чувство радости, что наконец-то это все закончилось. Ну, павінна скончыцца. Ну, заканчивается. Да. Начало заканчиваться. Начало заканчиваться, так. Недзе так, я думаю. Пачатак канца. І такім вот чынам, як вам падаецца, ну, тут можа быць два моманты. Можа быць нацыянальная ідэя, у адпаведнасці з якой вот жыве Наста Кудасава, якая хацела б падзяліцца з усімі беларусамі, ці можа быць нацыянальная ідэя, якую бачыць вот, паэтка у тым, што адбываецца зараз там з нашым грамадствам, з нашай краінай, і можа яно яшчэ не сфармуляванае, но яна як майстар слова раз і можа нам сфармуляваць, нават можа ў паэтычнай форме. Не, у паэтычнай, ну як, у паэтычнай гэта ўсё, што я раблю. Раз і слоган такі нам выдаць палітычны. Ну, палітычны слоган гэта не паэзія, гэта ўжо пра іншае. Вот. А так сфармуляваць, ну я ж кажу, яно вот паступова маленькімі крокамі ўсё вот неяк так вот складаецца, збіраецца. Я часта згадваю вот там, што Бабарыка казаў яшчэ, да, вот напярэдадні выбараў, і глядзіш, вот яго словы там шмат у чым спраўджваюцца, да, як ён казаў, што у вас там ўсё будзе, пачакай, ўсё будзе вам там сяг, будзе вам сімволіка, будзе мова, і глядзіш, і сапраўды, што паступова вот усё будзе, і мы, мне здаецца, без прымусу да гэтага прыйдзем да нейкага такога вот мірнага суіснавання нас усіх, ну я веру прынамсі. Ну, чакайце, паступова ўсё будзе, гэта не нацыянальная ідэя. Чаму? Я сказал, маленькими кроками в лучшую сторону. А вы думаете, что вот некий мусить быть такі указ, и раз, и мы там все посекли, порубали, там гэта выкинули, там гэта порвали стяг, там ногу усталявали. Я думаю, что яно ўжо неяк вот выбудоўваецца, калі казаць. Потому что вот кажу, у нас ёсць тэрыторыя, у нас ёсць народ, у нас галоўнае, каб з'явіўся урад сапраўдны. Не, ну, каб мы малі кіраваць вот гэтай вот тэрыторыяй і неяк там, ну, на дэмакратычных пачатках нарэшце дамовіцца, як мы бачым там і моўнае пытанне, там і нацыянальнай сімволікі, і все пытанні там, як сябраваць з суседзямі і гэтак далей. Але для гэтага вот мы мусім нарэшце вот прыйсці да такога вот круглага стала, каб вот усе людзі вольна, свабодна маглі выказваць сваю думку
ну, далучыцца да гэтага працэса. Наста, ну вот вы чыталі свой верш, у мяне мурашы па скуры, вот, і нават вот горло вот так вот сціснула. А вот так падаецца ж так вот павінна ўздзейнічаць на людзей і нейкая нацыянальная ідэя. Вот калі ты кажаш там свабода, роўнасць, братэрства, французская. Так. Да. І вот нешта так адразу так вот, а калі ты кажаш, що будзе? Ну неяк такі, і што? Ну, вот дзе гэтыя мурашы? Дзе мурашы? Ну, гэта такі пафас, я не знаю, як бы. Усё будзе ў тым сэнсе, што ўсё ўжо ёсць, як бы запачаткавана недзе ў нас. Наша гісторыя у нас ёсць, традыцыя, і мова ёсць, і літаратура ёсць. Я не знаю, ну, карацей, як бы, вот, у маім уяўленні як бы ўжо ўсё ёсць, але галоўнае, каб мы змаглі з гэтым працаваць, таму што дагэтуль мне было такое адчуванне, што мая справа зашыцца дома і пісаць вершы і асабліва не высоўвацца, скажем так. Ну, таму што ў гэтай краіне як бы я нічога не магу змяніць, і я не буду там ніколі там вылучацца, там якія-небудзь дэпутаты, там ці прапановаць там нейкія там кудысьці ідэі. Вот. А калі ў мяне будзе такая магчымасць, у кожнага будзе, то мы як бы неяк, ну, сфармулюем, а што, ну, свабода, так, ну, роўнасць, так, братэрства, так, як бы, гэта ўсё то, як бы, ўсё тое, на чым вот сучасныя, мне здаецца, еўрапейскія пабудаваныя дзяржавы на гэтых каштоўнасцях, і мы будзем жыць. Таму што вымагае цяперашні час ад нас гэтага. І па-іншаму быць не можам. Как у людей. Все как у людей. Людзьмі звацца. Можа быць і так, хай было. Людзьмі звацца, альбо каб было як у людзей. А люди-то французы. Можа быць так. Ну, людзьмі звацца мне падабаецца гэты слоган. І гэта першае, што мне прыходзіла ў галаву, калі пачалася вот гэтая вся вот рэвалюцыйная дзейнасць, вот все ж вот мне хацелася выйсці з гэтым слоганам, сказаць, людзьмі звацца, нарэшце мы будзем, годнасць, вот годнасць. Як называецца паэт, які ў другога паэта тырыць там нейкія вобразы, а? Людзьмі звацца-то. Ну, а чаму тырыць? Так вы ж кажаце не пра мой асабісты, мабыць, а пра нацыянальны нейкі слоган, то чаму не? Чаму гэта ну, можа быць? Ну ладно, уелі. Вот, чаму не можа быць? У нас ёсць класікі, які ўжо ўсё сказалі. Я не класік, пакуль я так. Жывы класік. Ну што ж, людзьмі звацца. Выдатная нацыянальная ідэя ад Насты Кудасавай. І на падаруначак ад нас кубачак такі Сымбальбай і Еўрарадыё вам даруюць і праграма «Ідэя». Дзякуй. Наста Кудасава, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас, людзьмі звацца галоўнае. Ідэя X на Еўрарадыё.